Вітаю, шановное спадарства. У эфіры навіны дня. Анастасія Русецкая. Запрашаю. Праваабаронцам вядома пра 17 палітвязняў, якія выйшлі на волю 3 ліпеня. Гэта 3 жанчыны і 14 мужчынаў. У тым ліку былы старшыня партыі БНФ Рыгор Кастусёў. Імёны іншых з прычынаў бяспекі не называюцца. Вызваляюць палізняволеных паводле амністыі або праз памілаванне. На навіны з Беларусі адрэагавалі ў еўразвязе. Прадстаўніца еўрапейскай службы замежнапалітычнай дзейнасці Набіля Масралі ў сваёй заяве ухваліла вызваленне шэрагу палітычных вязняў. Аднак нагадала, што за кратамі застаюцца больш за 1400 апанентаў рэжыму Лукашэнкі. У тым ліку людзі з захворваннямі, сталыя і няпоўнагадовыя асобы. Набіля Масралі ад імя еўразвязу заклікала афіцыйны Менск неадкладна і бясспрэчна вызваліць усіх палітвязняў. Пра гэта ж казала і міністарка замежных справаў Латвіі Байба Бража падчас сустрэчы са Святланаю Ціханаўскай. Некаторых палітвязняў выпусцілі на волю 3 ліпеня пасля таго, як напярэдадні пра вызваленне шэрагу сваіх апанентаў заявіў Лукашенка. Святлана Ціханаўская год не мае звестак пра свайго мужа, якога рэжым Лукашэнкі трымае за кратамі. Летась, 5 ліпеня, у адным з праўладных тэлеграм-каналаў апублікавалі відэа з Сергеем Ціханаўскім у камеры. З таго часу палітвязня трымаюць у рэжыме інкамунікада. Яго бесчалавечнае зняволенне доўжыцца ўжо больш за 4 гады. Маё сэрца разрываецца ад думкі, што ён там адзін. Без магчымасці бачыць, як растуць нашыя дзеткі, як яны вучацца, смяюцца і пазнаюць штосьці новае. Кожны дзень без яго – гэта выпрабаванне, якое немагчыма апісаць словамі. Ціханаўская адзначыла, што не апускаць рук ёй дапамагае падтрыманне беларусаў, ды заявіла, што толькі праз дапамогу адно аднаму можна дамагчыся вызвалення ўсіх палітвязняў. У снежні 2021 года Сергею Ціханаўскаму прысудзілі 18 гадоў калоніі ва ўмовах узмоцненага рэжыму. Яго абвінавацілі паводле 4 крымінальных артыкулаў, у тым ліку ў арганізацыі масавых беспарадкаў і распальванні варожасці. Прэм'ер-міністр Угоршчыны Віктар Орбан прыляцеў у Маскву. У расійскай сталіцы ён сустракаецца з Уладзімірам Пуціным. Ва ўрадзе Угоршчыны адзначылі, што гэты візіт праходзіць у межах, цытата, міратворчай місіі. У сваю чаргу Жозеп Бурэль заявіў, што візіт не звязаны са старшынствам Угоршчыны ў Радзе Еўразвязу, якое дзее з 1 ліпеня. Кіраўнік еўрапейскай дыпламатычнай службы патлумачыў, што гэтая паездка выключна ў межах двухбаковых адносінаў паміж Будапештам і Крамлём. Раней анансаваны журналістамі візіт Віктара Орбана ў Маскву пракаментаваў старшыня Еўрапейскай рады Шарль Мішэль. У сваім допісе ў садсетцы X ён адзначыў, што права старшыняваць у Радзе Еўразвязу, якое Угоршчына атрымала на падставе ратацыі, не дае паўнамоцтваў весці перамовы з Крамлём ад імя Еўрапейскага звязу. Днямі Віктар Орбан сустрэўся ў Кіеве з Уладзімірам Зяленскім. Угорскі палітык прапанаваў украінскаму лідару спыніць агонь і пачаць мірныя перамовы з Расіяй. Зяленскі адмовіўся. 14гадовае кіраванне кансерватараў Вялікай Брытаніі скончылася. Па выніках датэрміновых парламенцкіх выбараў перамаглі лейбарысты. Кір Стармер будзе новым прэм'ер-міністрам. Рышы Сунак прызнаў паразу. Лейбарысты атрымалі ўжо як найменей 412 месцаў з 650 у палаце грамадаў. Паразу кансерватараў на выбарах у Вялікай Брытаніі мясцовыя медыі тлумачаць хутчэй іхнаю непапулярнасцю, чым энтузіазмам у адносінах да лейбарыстаў. За апошнія 14 гадоў у краіне ўпершыню з сярэдзіны мінулага стагоддзя зафіксавалі зніжэнне ўзроўню жыцця. Сярод прычынаў называюць пандэмію каронавіруса і гэтак званы Брэксіт. Стварэнне адзінага парламенту саюзнай дзяржавы і ўвядзенне адзінай валюты – пытанне часу. Пра гэта заявіў Уладзімір Пуцін падчас прэс-канферэнцыі на саміце Шанхайскай арганізацыі супрацы, што прайшоў у Астане. Паводле Пуціна яны з Лукашэнкам пастанавілі, што найперш маюць быць вырашаныя эканамічныя пытанні. Расійскі прэзідэнт падкрэсліў, што Беларусь і Расія зрабілі сур'ёзныя крокі ў эканамічным збліжэнні, у прыватнасці ў сферах падатковага і мытнага рэгулявання. Двухбаковых перамоваў падчас саміту ШАС Пуцін і Лукашэнка не праводзілі. Разам з тым, неафіцыйны тэлеграм-канал прэс-службы Лукашэнкі Пул-Первага пісаў, што за 2 тыдні саміту палітыкі перагаварылі, цытата, разоў 5 і застаюцца ў пастаянным кантакце.
Владимир Путин назвал талибаў союзниками у борьбе с терроризмом. При гэтым сам радикальный исламистский рух «Талибан» у России признали террористичной организацией и заборонили его деятельность еще в 2003 году. Мы должны исходить из того, что движение «Талибан» контролирует власть в стране. И в этом смысле талибы, безусловно, для нас союзники по борьбе с терроризмом. Талибы змагаюцца з групоўкай «Исламская держава», якая ўзяла на сябе адказнасць за тэракт у падмаскоўным Крокус-Сіці-холе. Невядома, ці дапамагаў Талибан нейкім чынам Расіі ў расследаванні тэракту. Пры тым, што ўрад талібаў дэ-юрэ не прызнаецца Крамлём, расійская МЗС выступае за зняцце з Талибану статусу тэрарыстычнай арганізацыі. Пяцідзённы працоўны тыдзень застаецца актуальным у Беларусі. Пра гэта заявіла міністрка працы і сацыяльнай абароны Наталья Паўлючэнка. Акрамя таго, 40 працоўных гадзінаў на тыдзень чыноўніца назвала, цытата, досыць правераным механізмам. У адрозненне ад Беларусі шэраг краінаў у свеце эксперыментуе з працягласцю працоўнага тыдня. Гэтак у польскім горадзе Лешна для чыноўнікаў яго скарацілі да 35 гадзінаў. У Казахстане афіцыйна замацавалі 4-дзённы працоўны тыдзень, які ўсё роўна трэба чаргаваць з 5-дзённым або 6-дзённым. А вось Грэцыя, наадварот, пайшла ў бок павелічэння. 1 ліпеня ў краіне ўвялі 48-гадзінны працоўны тыдзень. Ламаць, не будаваць. У аграгарадку Літусава Сенінскага раёну знясуць школу, якую пачалі ўзводзіць 16 гадоў таму, але справу так і не давялі да канца. На знос бюджэту выдаткуюць амаль 400 тысяч рублёў. Школу на 120 месцаў у Літусаве пачалі будаваць яшчэ ў 2008 годзе. Аднак праз 2 гады ўзніклі першыя праблемы. Работы неаднаразова спрабавалі ўзнавіць, але дагэтуль у 2-павярховым будынку змаглі ўзвесці не ўсе сцены і перагародкі. Канчаткова знесці недабудаваную школу плануюць да 17 жніўня. Распарадзіўся чужою маёмасцю па-свойму і трапіў пад крымінальную справу. Магілёвец сагнаў легкавік з дапамогаю эвакуатара. Уладальнік аўтамабіля коштам 9 тысяч рублёў звярнуўся ў міліцыю, калі не пабачыў свайго аўта на звычайным месцы паркоўкі. Злачынцам аказаўся 25-гадовы беспрацоўны жыхар абласнога цэнтру. Ён надумаў здаць на металалом аўта, якое некалькі разоў бачыў прыпаркаваным на адным і тым жа месцы. Дзеля гэтага ён выклікаў эвакуатар і аплаціў яго паслугі. А грошы за нібыта металалом хацеў прысвоіць сабе. За спробу лёгка разбагацець мужчына будзе адказваць перад законам. Без адмысловых інструментаў і стэрыльных умоваў. Мурашы шашалі здольныя апераваць сваіх траўмаваных суродзічаў. Такое адкрыццё падчас даследавання зрабілі амерыканскія навукоўцы, паведаміў часопіс Current Biology. Адмыслоўцы наўмысна пашкодзілі канцавіны мурашам з адной групы і назіралі за рэакцыяй іх родзічаў з другой. Калі траўма пагражала жыццю індывіда, здаровыя інсекты ампутавалі лапку шматлікімі укусамі. У астатніх жа выпадках толькі вылізвалі рану, каб яе ачысціць. На Сіцыліі прачнуўся адзін з найбуйнейшых кратараў вулкану Этна. Попелы дыму зняліся на вышыню да 4,5 тысяч метраў над узроўнем мора. А па склонах Этны пацяклі плыні распаленай лавы. Эксперты ацэньваюць вулканічную актыўнасць не вышэй за сярэднюю, аднак сітуацыю абвастраюць падземныя штуршкі. Вывяржэнне з самага высокага дзейнага вулкану ў Еўропе без каментара. Калі вы глядзіце гэты выпуск у Ютубе, заклікаю ставіць упадабанні і каментаваць, калі для вас гэта бяспечна. Для вас працавала Анастасія Русецкая. Зычу добрага дня і спакойных выходных.